Ну і адна з галоўных падзеяў году для нашага тэлеканала. Мы знялі першы за 16 гадоў існавання Белсата серыял. Пра што ён? Наши коллеги хотели зайти на территорию зла и показать Беларусь после 2020 года вачыма антигероев, амапаўца, КДБшника, чиновника и так званого ябацькі-прапагандыста. Напярэдадні на Белсаце адбылася прэм'ера першай серыі працэсаў пад назвай «Ператрымка». У ёй абыгрываецца гіпатэтычная сітуацыя, калі ў беларускіх калоніях скончыліся месцы і палітвязняў пачалі аддаваць на перавыхаванне сілавікам дадому. Што з гэтага выйшла, вы можете паглядзець у першай серыі, якую апублікавалі на YouTube-канале Белсат Лайв. А далей цягам снежня вас чакаюць не менш яскравыя другая, трэцяя і чацвёртая серыі першага сезону. Далучайцеся да прагляду, каб разам з аўтарамі серыялу пераплавіць абсурд у сатыру. А вы готовы стать настоящими патриотами? Я вас научу родину любить. Поехали. Вы чё, совсем страх потеряли? Котик, пи*** их надо. Исторически так сложилось. Издревле. Издревле, блядь! Здравствуйте, мои родные, мои хорошие. Скажите, вы против своего государства? Против священной спецоперации? Вам мерещится диктатура? Сейчас вам станет легче. Суд окончен. І ў студыі ўжо з'явіўся выканаўца галоўнай ролі ў першай серыі нашага серыялу актор Андрэй Новік. Прывітанне. Вітаю, вітаю. Ці былі учора на прэм'ерным паказе другой, трэцяй серыі ў Варшаве ў кінатэатры? Конечно. Чакалі такога ажыятажу? Я просто прыехаў, я быў у шоку, таму што рэдка пабачыш столькі беларусаў у адным месцы. 260 асобаў умяшчала зале, яшчэ каля, не ведаю, там 50 ці 100 асобаў засталіся за дзвярмі, бо не ўвайшлі, не было месца для іх. Я нават ведаю, што шмат запрашоных асоб не патрапіла, таму што усе месцы былі занятыя. Так. Я сядзеў на падлозе. Сур'ёзна. Але патрапіў. Але апошні, хто зайшоў, таму што яны трымалі ўсіх і казалі, не, месца ўжо больш няма, і мы стаялі вялікім натоўпам проста і чакалі. Я ўвайшоў, мне паказваюць у цэнтры, там ёсць недзе месца. Кажу, я ж не буду людзям перашкаджаць. Я сеў у куцік там проста на падлогу і сядзеў, глядзеў. Ну гэта выглядала сур'ёзна. Чакалі ўвогуле, што будзе такі ажыятаж? Ну, насамрэч так. А чаму не? Ну, беларускія культурныя падзеі не заўсёды выклікаюць нейкі такі вось увагу такую беларусу. Ну, хочацца ж верыць все ж такі у тое, што будзе так, будзе гэта патрэбна, гэта цікава. Ну так, не, канешне, гэта па-харошаму здзіўляе. Это такі, клас, супер. Значыць, все правильно, значыць, все есть. Але, я чакаў, не тое, што будзе хлусня, калі скажаш, думаў, 3-4 чалавекі прыйдзе. Не, насамрэч, ты ўсё адно чакаеш, што прыйдзе шмат людзей, будуць зацікаўленыя і гэтак далей. Прыемна? Вельмі. Калі заля просто сидзіць такая вялікая, так жывая. Ну, конечно. Заўсёды прыемна. Для актораў, для творцаў заўсёды гэта неабходна. Гэта і ёсць як бы галоўная плата працы тваёй творчай. Ой, калі ты бачыш, што шмат людзей зацікаўленых, якім гэта патрэбна. Таму, канешне, гэта... Я другую, трэцюю серыю не бачыў раней. Вось я іх пабачыў у кінатэатры учора першы раз, і
я шчыра быў здзіўлены, таму што ну, у зале быў поўны спектр эмоцыяў. Ад грамавога смеху, калі людзі проста як вось на крутой класнай камедыі смяяліся ў поўны голас. Так. Была радасць, былі месцы, дзе было радасна, бачна было, што людзі пасміхаюцца. Я азіраўся і вось гэтым святлом бачыў, як людзі сядзяць з усмешкай усе. Былі сумныя эмоцыі, быў жах пэўны, калі ў зале стаяла ну, проста цішыня абсалютная. Вось гэта зразумелае кіно для беларускага гледача? Вось гэты серыял, ён зразумелы для нас? Ну, канешне. Ну, у сэнсе, што гэта не звыклая для нас як бы варыяцыя творчасці? Так. Магчыма. Ну, то бок на беларускіх экранах, на беларускіх увогуле фільмах, так, у производстве фільмаў не было такіх як бы абсурдысцкіх трагікамедый. Бо мы прызвычаліся магчыма... глядзець, да, вот такія жахі так. пра іх, пра кагосьці там, вось недзе там галівудскае кіно, як кепска ў іх. А пра сябе мы такога не бачылі. Ну так, але трэба бачыць. Трэба бачыць. Ведаеце, я часта чую, што беларусы стаміліся ад вось гэтых кепскіх навінаў, ад чарговых палітвязняў затрымалі. І калі глядзець гэты серыял, калі глядзець нават задуму гэтага кіно, так што гэта ж таксама ну, такая чорная вельмі гісторыя. Усе гэтыя гісторыі яны даволі чорныя. Не было такога вось адчування, што яно не можа быць паспяховым, яно не можа быць масавым, вось гэты серыял, я маю на ўвазе, таму што калупаецца рана, якая не зажыла з 20-го года. Ну, слухайце, зразумела, ну, мне вельмі падабаецца, як на гэтай пытанні, вось мы размаўлялі з Ігорам Сіговым, ён сказаў, ну, калі баліць, гэта ж добра, значыць, ты жывы. Ну, вось калі не баліць, вось гэта страшна, значыць, ты абыякавы да гэтай праблемы. Калі баліць, значыць, яно яшчэ існуе і ёсць надзея, ёсць нейкая магчымасць, так? Але ўсё адно, калі баліць, не баліць, мне падаецца, трэба рабіць, трэба асвятляць. Па-першае, не для беларусаў, якія ўсё адно гэта ведаюць, а для больш шырокай публікі, для міжнароднай публікі. Гэты фільм ездзіць на фестывалі, яго бачаць і ў Амерыке, і ў Еўропе, так, і паўсюль. І людзі звяртаюць на гэта ўвагу, на нашу праблему. Да, скрозь такія, як ты кажаш, спектр эмоцый, але ўсё адно яны бачаць сутнасць. І сутнасць у тым, што ў нас ёсць праблема. І праз гэты фільм мы гэта паказваем. Але гэта універсальная гісторыя у тым сэнсе, што замежнікі ў стане яе зразумець, таму што я калі размаўляю з ну, там, замежнымі палітыкамі ці замежнымі экспертамі, якія не вельмі ў тэме Беларусі, Расіі, якія ніколі не былі там, яны не разумеюць. Для іх гэта штосьці далёкае, ну, то бок, у вас ёсць палітвязні, напэўна, яны сядзяць у такіх турмах, як нарвежскія, так, там, усё цудоўна ў іх і так далей. Яны не ведаюць сапраўдна настану рэч. Ці гэта універсальны серыял, які будзе зразумелы замежнаму гледачу, які першы раз пабачыць штосьці пра Беларусь? Ну, язык мастацтва, ён увогуле універсальны. Таму менавіта праз мастацтва мы можам данасіць да тых людзей, да якіх цяжэй данесці нейкую голую інфармацыю. Таму так, я спадзяюся і нават упэўнены, што гэта праз такія рэчы мы можам дабівацца яшчэ большых нейкіх асвятленняў інфармацыі і нейкіх звяртання ўвагі. Давайте про вашу першую серыю паговорым і про вашу галоўную ролю. Нашы гледачы ўжо могуць паглядзець гэта, заклікаю ўсіх заходзіць на YouTube-канал Белсат Лайф. Там можна ўжо гэтую першую серыю ператрымка серыялу працэсаў паглядзець. Вы граеце ролю звера-амапаўца, які лютуе проста над людзьмі. Лёгка было справіцца з гэтым, перажыўшы на ўласным, як бы на ўласнай скуры ўвогуле вось гэты 20-й год і ўсё, што адбывалася? Ну, па-першае, трэба раздзяляць. Ёсць твоя праца, і ты разумееш, дзеля чаго ты яе робіш. Ніхто не хоча граць фашыстаў. Ну, а камусьці патрэбна гэта рабіць? Калі будуць адны героі, больш нікога, ну, тады як бы і не данесем сутнасць, так? Ты гісторыю не распавядзеш.
калі не будзе злых, камусь і трэба гэта рабіць. Але пытанне, ці лёгка было гэта рабіць? Не, ну, гэта не лёгка ў сэнсе. Я не думаю, што я яго прапускаў скрозь сябе, вельмі моцна там паглыбляўся, стануўся гэтым чалавекам, які павяртаецца дадому і з жонкай там я яшчэ рэпетірую. Не. Ну, то бок мы вельмі цудоўная каманда. Гэта трэба адзначыць. Вельмі цудоўная каманда, якая стварала гэта. І ў працэсе мы маглі абмяркоўваць, маглі карэктаваць і гэтак далей. Таму я разумею, пра што гаворыш. Пра тое, што выконваць ролю Так, выконваць ролю чалавека, ну, калі хтосьці не бачыў, чалавека, які б'е людзей на вачах у сваіх маленькіх дзяцей, збівае. Мне здаецца, гэта не проста. То бок калі некалі было вельмі жутка, таму што ты разумееш, што ну, мы стараліся, канешне, у кадры не было дзяцей, калі там такія сцэны здымаліся. Але ты разумееш, як бы увогуле сам сцэнар, і што зараз будзе адбывацца на экране, і ты выконваеш гэту ролю, і такі уф, неяк так. Вы просто узгадалі, што не ўваходзілі так вельмі глыбока ў гэту ролю, але я вам скажу, я паглядзеў вось гэты 3, 4 пакуль не бачыў, пра прапагандыстку, так, я бацьку. Ведаеце, я вам усім паверыў. Вось я як глядач, я не крытык прафесійны ці штосьці. Вось проста маё меркаванне гледача, я вам усім паверыў. Я паверыў кожнаму з вас, у кожнай вашай серыі галоўнаму герою, таму што у мяне было адчуванне, што нема фальшы, не было вось гэта адчуванне, што это актор. Было адчуванне, што гэта амапавец. Так? Так жа, як была наступная серыя адчуванне, што гэта генерал КДБ, і трэцяя серыя ўжо можа таксама здраджу, што гэта міністр, так, які сапраўды ў міністэрстве. Настолькі гэта прафесійна і добра ўсё было зыграна. Таму і гледачам кажу, гэта вельмі яскравы ўзор, я думаю, што рэдкі на сённяшні дзень такі ўзор, вось беларускае кіно, якое варта паглядзець, у якім можна адчуць тое, што ў нас адбываецца. Я, дарэчы, прабегся па вашай фільмаграфіі таксама ранейшай. Вы часта граеце розных всякіх служывых пагонах. Я про сябе жартаваў, што заслужаны прадажны мент Беларусі. Я не памятаю, можа, 8 ці 9 прадажных ментоў у усялякіх серыялах і 6 Сергеяў з іх чамусьці. Чамусьці я такі прадажны мент Сергей. Вось. Але, ну, самае галоўнае трэба зразумець, што калі глядач гэта бачыць і верыць у гэта, значыць, наша праца была зроблена дастаткова якасна. І гэта вельмі прыемна. Так, гэта вельмі добрая праца. Чаму беларусам, давайце, у нас таксама ўжо час падыходзіць, чаму беларусам варта глядзець такія серыялы? І чаму такім, напрыклад, тэлеканалам, як Белсат, ці яшчэ іншым ініцыятывам варта здымаць такія серыялы? Ну, па-першае, гэта не камедыя. Гэта там нічога менавіта. Мега смешныя моманты. Гэта цудоўна. Гэта цудоўна, гэта эмоцыі, якія выклікаюцца, не павінны быць аднатоннымі, так? Яны павінны вось так цябе калыхаць. Абсалютна. І вельмі страшна праз гэты юмар, сарказм, іронію мы паказваем магчымую рэальнасць. І дзеля гэтага трэба здымаць такія фільмы, дзеля гэтага трэба глядзець, каб не дапусціць таго, што паказана на экране. Таму што, як паказвае практыка, на жаль, гэта не так далёка. Вось гэта рэальнасць, гэты абсурд, і ён і зараз ёсць у нейкіх там іпастасях, канешне. Ну, але так, дзеля таго, каб гэтага не дапусціць. Паглядзець збоку, што можа быць, калі пагадзіцца, да, з несправедлівасцю. Вы думалі пра тое, што адчуюць людзі знутры сістэмы, тыя ж амапаўцы, напрыклад, калі ім патрапіць у рукі гэты серыял, яны яго паглядзяць вось на гэтую вашу, вось менавіта вашага героя паглядзець. Што яны падумаюць? Думалі пра гэта? Слухайце, ну, у меня зараз два варианта. Альбо не. А другое, не, ну, красавчик. Вот так есть, да. Так правильно все делает. Как бы, да, вот такие два. У них же свое некое, свое... Светапогляд. Абсолютно. У якого есть, ну, все правила гульні. Чаму менавіта так? У яго есть апраўданне на гэта. Ну, маё такое меркаванне. Таму, пабачыўшы гэта, ён альбо скажа, ну, так это он Серега мой.
это сослуживец вот так же себя ведет. Ну, магчыма. А магчыма скажа, не, мы не такие, мы святые. Ну вось шкада, што ў вашым адказе няма такога, што яны паглядзяць і падумаюць: можа я штосьці раблю кепска. Гэта ну ідэальны варыянт. Хаця ну не выключна, што ў кагосьці магчыма, але у таго, у каго гэта зайграе, у яго і дагэтуль значыцца былі сумневы. Значыцца да гэтага ён ну не зусім чалавек сістэмы. І гэта можа сыграць толькі ў чалавека не сістэмы. Давайте будем верыць у тое, што паглядзеўшы гэты серыял, людзі сістэмы задумаюцца, і гэта будзе пэўным момантам, калі яны падумаюць, што яны штосьці робяць не так. Дай Бог. А вам вялікі дзякуй за гэтую ролю, вялікі дзякуй за запамінальную сапраўды гэтую ролю і за удзел у гэтым серыяле. Андрэй Новік, актор і галоўны выканаўца галоўнай ролі ў першай серыі «Ператрымка». Глядзіце, калі ласка, ужо зараз можаце пасля нашай праграмы пераключыцца на YouTube-канал Белсат Лайф і паглядзець там гэтую першую серыю. Дзякуй вам вялікі, што прыйшлі. Дзякуй вялікі. Так.